За паўгода колькасць угодаў з кватэрамі ў Менску скарацілася на 17%, а квадратны метр на другасным рынку за год падаражэў ажно на 27%. Адна з прычынаў – дэфіцыт. Прапанова кватэраў у сталіцы скарацілася з 6800 да 4500. А што з эканомікай, якая дазваляе беларусам плаціць такія грошы? Свежыя звесткі Белстату паказваюць вельмі няроўную карціну. Прамысловасць скарацілася ў 4 рэгіёнах, найбольш у Магілёўскай вобласці, Менску і на Гарадзеншчыне. Затое сельская гаспадарка афіцыйна вырасла ва ўсіх вобласцях. Паўсюль расце і рознічны гандаль, а рэальныя даходы беларусаў амаль на 8%. То бок прамысловасць месцамі ўжо буксуе, але беларусы працягваюць больш зарабляць і больш траціць. За кошт чаго захоўваецца гэтая мадэль? І ці надоўга? Ярослав Романчук, эканаміст і прэзідэнт Міжнароднага інстытуту свабоды, знаходзіцца з намі на відэасувязі. Спадар Ярослав, вітаем вас. Добрый вечер. Вітаю, добрага вечара. Так, не ад кватэраў пачнем, а ад агулам бадай. Вось прамысловасць падае. Ужо ж у год яна падае, так, не па ўсім рэгіёнам, скажем так, але па асноўным рэгіёнам. Дык адкуль сёння ў беларускай эканоміцы бяруцца грошы на рост? Вот такое простае пытанне. Ёсць адна крыніца таго, адкуль Лукашенко бярэ грошы, тым больш 26-м годзе, калі, напрыклад, у Расіі там 25-30% магутнасцяў на нафтапераработкі няма. Гэта нафтаперапрацоўчы сектар. Мы таксама бачым БМЗ там працуе там майже на 100% сваіх магутнасцяў і ўсё амаль прадае выключна ў Расію. Гэта і сельскагаспадарчая прадукцыя. Ну, такім чынам Лукашенко зарабляе на вайне. Мы не будзем будем памятаць, што Лукашенко пастаўляе шмат чаго з Кітаю і потым гэта прадае зноў як тавары для ВПК расійскага. Так што каму война, кому и заробок, кому прибуток. И Лукашенко карыстаецца з тым статусам, які ён мае, і зарабляе. І гэтыя лічбы, якія мы бачым і па прамысловасці, па ВУПу, і па ўсім, гэта не толькі, што кожны там бюджэтнік зарабляе, як бы прадпрымальнікі сталі зарабляць больш. Просто агульныя лічбы агрэгатныя паказваюць, што вось менавіта так здараецца, але паглядзім на выдайнасць працы, там яна амаль там, на 1-2%, і калі гэта мы маем рэальныя даходы альбо заробкі ў рэальным выражэнні там 7-8, ну, гэта зноў не пра ўстойлівасць, гэта проста пра некія хацелкі і пра некія сектары, якія атрымліваюць больш. Вот я толькі па сельскай гаспадарцы. Так, НПЗ, вы сказалі, зарабляе, гэта лагічна. Мы ведаем крызіс у Расіі, адпаведна. ПМЗ зарабляе, і сельская гаспадарка. Зарабляе пелінг, зарабляе МЗКТ. Усё тут звязана з военно-прамысловым комплексам, ускосна альбо не, гэта зарабляе. Потом памятаем, што Белджына прадала там яно у Расіі там больш за 50 тысяч аўтамабіляў за першае паўгоддзе. Таксама гэта такая, ведаеце, добры прыбутак маюць. Так што, ну, ёсць што прадаваць, і рынок Расіі купляе, чаму не зарабляць. А адкуль рост у сельскай гаспадаркі? Вот што я хацеў вас запытацца. Таму што, паводле лічбаў тых Белстата, у нас ва ўсіх абласцях рост. Мала якая галіна ў Беларусі мае такі рост. Хаця мы і ведаем акурат, што і былі тыя праблемы і з бульбамі, і пастаянныя тыя падзежы жывёл там у абласцях проста катастрафічныя і гэтак далей. А сельская гаспадарка расце. За кошт чаго? Гэта ўсё было мінулым, а сёння, ведаеце, гэта аграбароны і люди крэатыўныя. Яны знаюць, што калі не будуць яны рысаваць добрыя паказчыкі, Лукашенко мало того, што звольніць, можа яшчэ ў вязніцу пасадзіць, але можа, напрыклад, і крэдытаў не даць, альбо там не закуп нейкія там умовы пагоршыць. Таму гэта ўсё з таго, што я думаю, што часть прыпісак ёсць, гэта крэатыўная статыстыка. Па-другое, у гэтым годзе вось тое, што мы маем, гэта зноў наследак таго, што Беларусь прадае ў Расію шмат прадукцыі. Вось і трэці ўраджай, прырода дала, сонце, дожджык пайшоў. Ну, тады вось яны рысуюць такія паказчыкі. Так што, ведаеце, сельская гаспадарка гэта не тое, што там, ведаеце, сталі больш прадаваць нейкая высокая тэхналагічная прадукцыя. Вы паглядзіце на тыя, за кошт чаго, фізычныя аб'ёмы, бачым, што так, ну, проста гэты год такі. Часамі здараецца, што яблыкі ўродзяць, часамі там морква ўродзіць, а тут урадзіла, і вось таму маем.
Ведаеце, вось наконт паказнікаў напярэдадні якраз пахваліліся, што ўжо намалацілі, што праўда не ўдакладнілі языкамі ці камбайнамі 3 мільёны тонн. Так што малацьба ідзе, між тым спадара Ярослаў, спадар у прэзідэнце, можна так сказаць. Паслухайце, а чаго ж тады Лукашенко так ные, каб Захад ўсё-такі зняў гэтыя санкцыі, калі ў яго нармальна малаціць атрымліваецца і без Захаду? Неужо толькі вось хацелкі грошай яму малавата? Малаціць статыстыкай, гэта не ўмеюць ачкавцірацтва, як ён кажа, гэта ў яго ў крыві ў гэтай сістэме. Але калі ён кажа пра санкцыі, ён кажа не пра беларусаў думае, не пра беларускі бізнес. Ён думае пра ЗАО «Сям'я», пра тое, каб магчыма было і фінансавая аперацыя рабіць, і яму зарабляць, ведаеце, кампанія ў Амерыцы. Ну, якое яна мае значэнне для беларускай эканомікі? Ніякога, але менавіта нейкія патокі рабіць, гэта для яго вельмі патрэбна. Таксама, калі, напрыклад, не будуць санкцыі мець беларускія кампаніі, банкі, таксама яны могуць выкарыстоўваць расійскія тавары. Так што гэта будзе такая таварная сетка для расійскага бізнесу, які сёння пад санкцыямі. Так што Лукашенко гэта такая жывёла, якая зарабляе там, дзе можна. Калі ён бачыць, што Трамп ужо пачаў сябраваць з Зеленскім, ужо не мае таго, што раньш было там за 1,5 гады, як ён казаў, там прымушаў Зеленскага таго, каб ён там паддаўся, аддаў частину тэрыторыі. Сёння ён бачым уже все, Трамп і іншы шлях, і таму для выкарыстання Беларусі як партнера Расіі па розным камерцыйным сеткам, також можа быць там і пра угнаенне, можа быць перш за ўсё гэта тавары двайнога прызначення і вайсковыя тавары. Лукашенко як з 2014 года пачне зарабляць вось менавіта на сваім пасрэдніцтве і вось на пару мільярдаў даляраў павялічыць свае сямейныя капіталы і бюджэт. Спадар Ярослаў, сёння я хацеў бы трошкі змяніць так вугал наш погляду на эканоміку, бо сёння не толькі Белстат апублікаваў дадзеныя за паўгады па эканоміцы. Я там нагадаю, што там шмат дзе падзенні, перадусім у прамысловасці, хаця вот тут спадар Ярослаў кажа, што БМЗ нібыта на поўную катушку загружаны і працуе. Но але калі мы паглядзім на іншы івэнт, які адбыўся сёння ва ўрадзе, гэта паседжанне міністраў так на чале з прэм'ер-міністрам Турчыным датычна вось фармавання прагнозных паказчыкаў ужо на 2027 год, на наступны. Ну, дык здавалася б нічога дзіўнага, тыя ж самыя вялікія лічбы, але гэта ўжо іншыя лічбы, гэта лічбы меншыя, чым у гэтым годзе. Напрыклад, яны прызнаюцца, што рэальны рост даходаў і заробкаў у наступным годзе чакаецца на ўзроўні 3% у наступным годзе. А гэта, увага, амаль у 2 разы менш, чым на план гэта каля 5%. То бок заробкі ўжо будуць меншыя. А за кошт чаго тады будзе расці ВУП? Лагічнае пытанне магло бы быць. Ну і вось чыноўнікі, міністры сказалі, што экспарт, у нас перадусім, который самы трагічны, так, праблемны, экспарт у нас вырасце на 2,9%, у асноўным за кошт паслугаў, і у прыватнасці турызма і IT. Спадар Ярослаў, хацеў бы, каб вы вось пракаментавалі гэтыя планы і па ВУПу росту, за кошт чаго мы можам у наступным годзе выжыць наша эканоміка, ну але ўжо і вось гэтыя планы, што заробкі будуць менш, чтобы больш адэкватны погляд стаў у міністраў. Ну, вельмі асцярожна ставіцца ўрад да таго, як каб прызначыць цифры, там казаць 4-5%. Гэта толькі прерагатыва самого Лукашенка. Ведаеце, як ён скажа, што вы так з такой асцярожнасцю падыходзіце? Трэба рабіць 4-4,5% і шукайце для мяне рэзервы. І вось яны там месяц будуць спрачацца, шукаць, і потым в кастрычніку або лістопадзе скажуць, бачыце, мы зрабілі там 3,8. Гаспадар прэзідэнт больш не мае, але 3,8 мы знойдзем. Так што гэта яшчэ толькі пачатак працы над бюджэтам, таму яны такія асцярожныя. І гэты ўзровень асцярожнасці, ён паказвае рэальную картыну. Нават 2-3% ўзрост рэальных даходаў можа быць за вялікім, таму што калі Расія паваліцца, калі яна пачне праграваць вайну, яна будзе валіцца вельмі хутка. А калі вось гэта самае асноўнае для лукашэнкаўскай эканомікі, якая прывязана да расійскай, што падзенне расійскай
расійскай эканомікі будзе на сапраўдным абвалам для беларускай. Гэта не будзе абвал там да 1-2%, гэта будзе 5-10% адразу, таму што альтэрнатываў і экспарту, ні там інвестыцыяў, ні пастаўкам там суравіны нічога не будзе. Просто гэта будзе, як ведаце, як калісьці Савецкі Саюз разваліўся, і ўсё гэта стала колам. Так вось гэта поза, якая можа быць 27 годзе, калі Украіна пераможа ў вайне менавіта ў гэтым годзе. І Лукашенко гэта баіцца, і ўрад гэта баіцца, але ніхто не можа гэта агучыць. І таму не кажуць, ну добра, вось ведаеце, 3% гэта будзе вось попыт з внутрашняга рынку. Гэта людзі, хатнія гаспадарства будуць купляць тавары, будуць нейкія бюджэтныя інвестыцыі, дзяржаўныя закупкі у сферы там прамысловасці, сельскай гаспадаркі. Ну і потым, ведаеце, ён зноў скажа, а чаму, ведаеце, дальняя дуга, чаму Афрыку, столькі увагі для Афрыкі, чаму не мога з Афрыкі? Потым пра Венесуэлу успомніць, потым пра нейкія яшчэ краіны. Ён адбрахаецца, але гэта змоўна не паможа лукашэнкаўскай эканомікі. Я думаю, што калі ў 26 годзе яшчэ будзе там 1-2% узросту ВУП нарисованага, то ў 27 годзе верагоднасць рэцэсіі там, яна амаль 70% складае. Спадар Ярослав, яшчэ одно пытанне такой больш бытавой эканомікі, чалавечага вымярэння. У ёй гэта рост коштаў на кватэры ў Менску. Там, на пачатку года мы думалі, што гэта нешта часовае. Увесну мы падумалі, што вось расіянаў больш прыехала купляць, таму што больш свабоды ў параўнанню з Расіяй. Но вось на лета выдаюць статыстыку, што 27%, на 27% вырас квадратны метр у Менску. Ужо цяпер там у цэнтральным раёне там убітая двушка больш за $2000 1 квадратны метр каштуе, увагу. Але калі мы паглядзім пры гэтым, то колькасць продажаў кватэр падае, то бок росты растуць, а попыту мала, то бок мала кватэр прадаецца. Што гэта за з'ява, што цяпер людзям рабіць? Прадаваць кватэры ці чакаць, калі упадзе цана? Видите, такая ж з'ява, як і з валютай. І быццам яе ўжо не патрэбна, таму што там 70% укладаў дэпазітаў гэта ўжэ рублёвыя ўклады, таму што Лукашенко пераканаў, што ў сітуацыі там самаізаляцыі Беларусі гэта валюта вам не патрэбна. Гэта вельмі небяспечная такая пулапка, якую стварыў Лукашенко. Але як што тычыцца рынку нерухомасці, ведаеце, для беларусаў кватэра ў Менску гэта як біткоін, як слітак золота, як акцыі там Apple альбо Nvidia, гэта такі інвестыцыйны ресурс. Усе думаюць, што гэта такія гарачыя піражкі, трэба купляць, таму што ведаеце, што вось гэты чыноўнік альбо там схематознік, які зарабіў на гэтых схемах, ён ж не паедзе там купляць кватэру сёння ў Варшаву, альбо там у Парыж, альбо там недзе там іншае месца, таму што не мае магчымасці. І што астаецца? Абласныя гарады не, таму што гэта сваё могуць там пакараць. Трэба усе інвестыцыйныя ресурсы трэба укладаць выключна ў Менск. І таму Менск стаў такім меккай. Гэта як Менск для беларусаў з точкі зору інвестыцыйных ресурсаў, гэта як Лондан для ўсяго свету. І таму, калі няма проста подажы кватэраў, таму што столькі не будуюць, а людзі зарабляюць вось на вайне, на інвестыцыях, на дзяржаўных закупіўлях, яны проста і фарміруюць гэту цэну. І цана такая 2000, плюс яшчэ там частка расіян, яна будзе трымацца, але зноwu, калі зрушыцца ўсё з такой точкі, як сёння мы маем, калі Расія будзе ў крызісе, і тады вось тыя прапорцыі, якія збудаваў Лукашенко падчас вайны, калі ўсё ўжо не рынкавае, яны парушацца, і тады цана квадратнага метра не можа быць $2000, яна будзе значна менш. Так што, калі грошы ёсць, лепш кэш там у розных там валютах, але купляць для таго, каб рабіць інвестыцыі у кватэру ў Менску, я б не радзіў. Калі там трэба ўжо жыць, калі тым больш вы можете яшчэ ўзяць крэдыт па 2%, тады бярэце, лічыце грошы, колькі абайдзецца. Займацца такой гульнёй нерухомасці для інвестыцыяў я не раджу.